Цырканне сінічак на падворку жыхара Баранавічаў Александры Журы не сціхае ад раніцы і да самага вечара. Адразу бачна, пернатым гасцям тут сапраўды радыя. На участку больш за 10 кармушак і спецыяльных домікаў сінічнікаў. Кожны непаўторны, хоць зробленыя ўсе гаспадаром са спадручных рэчаў. У ход пайшоў стары насценны гадзіннік, паламаны ліхтар, бярозавыя круглякі, бутэлькі, шышкі і шмат чаго яшчэ. Тут жа і сапраўднае ноу-хау Александра. Спецыяльная спадничка, якая обороняет пернатых от кошек. Особенно в морозы из 10 синичек погибает практически 9 штук. И чтобы они перенесли морозы, их надо кормить. Вот чем я и решил заняться. Синички кормятся в основном семечками, только семечки не соленые. Затем сало также не соленое. Затем сухофруктами. Потом можно еще делать им такой сбор из тыквенных семечек, из таких семечек. Потом орехи. Жонка Александра Людмила пачынанне мужа падтрымала адразу. Кажа, што за тыдзень адных толькі семечак сінічкі з'ядаюць каля 3 кілаграмаў. Але ніякія выдаткі не параўнаць з тым задавальненнем, якое атрымліваюць гаспадар з гаспадыняй, назіраючы за дзесяткамі пернатых гасцей на сваім падворку. Акрамя сінічак сюды неаднойчы завітвалі дубанос, зелянушка, амялушка, дрозд-рабіннік і іншае. Словам не рассказать. Утром очень приятно, когда они прилетают, поют песенки, весело становится сразу. На душе приятно, что кому-то я еще полезен, как говорится. Гэтыя домікі спатрэбяцца і ўвесну. Запоўніш, дзе сталаваліся зімой, на тым жа месцы сінічкі ўстроіць і яслі для сваіх птушанятак. І тут жа настане іх чарга аддзякаваць гаспадарам. Сінічкі ж адны з самых вядомых санітараў сада, якія знішчаюць самых разнастайных шкоднікаў. Вось чаму такое суседства на карысць і птушкам, і чалавеку. І Александр вельмі рады, што яго прыклад ужо пераймаюць некаторыя знаёмыя і суседзі. Стакан семечек в день никого не напряжет, но зато мы будем благодарны, что такая природа все еще есть. Хотим сохранить это для наших внуков. Так что призываю всех граждан города подкармливать не только синичек, воробьев, а всю живность, которая есть. Я думаю, нам это воздастся. Алена Ракудзьян-Мишук, Юрий Титов, телерадиокомпания «Брест».